Цягнік адвёз іх у Данцыг, цяпер Гданьск. Адтуль паплылі караблём у Великабрытанію, спачатку Лондон, а пасля ў Саутгемптон. Адтуль адпраўляўся карабель, на якім прыбылі ў Амерыку. На караблі знаходзіліся ў 3 класе, у труме. Гэта быў самы эканамічны варыянт, каб дабрацца ў Штаты. У дарогу маці ўзяла шмалец і хлеб. Я не хацела есці, бо на порце здарыўся адзін інцыдэнт. Мне было ўсё цікава, я гуляла па караблі. Аднойчы адзін марак звярнуўся да мяне па-нямецку. Я зразумела крыху, што ён кажа. Была вельмі па-сяброўску настроеная. У мяне ніколі не было праблем з дарослымі людзьмі, а гэты марак схапіў мяне і пацягнуў у нейкую каюту. Хацеў згвалціць. Але, на шчасце, хтосьці зайшоў туды, і я змагла ўцячы. Ніколі не расказвала пра гэта маці. Вандроўка праз акіян у Разаліны Доры заняла 10 дзён. Па дарозе адбыўся вялікі шторм, многім людзям было дрэнна. Яны схапілі марскую хваробу. Разалін кепска сябе адчувала і думала, што ніколі не дабярэцца да Амерыкі. Але ў адзін дзень людзі на караблі пачалі гаманіць, выбегаць на палубу. У далечыне былі добра бачныя маленькія выспы, і потым усе пабачылі статую свабоды. Яны даплылі да самага вядомага порта, які за апошнія стагоддзі прыняў мільёны імігрантаў у Амерыку і размяшчаўся ў Нью-Йоркскай бухце. Ён называўся выспа Эліс.